Артур Конан Дойл. 6 Наполеонов. Мистер Лестрейд, сыщик со Скотланд-Ярда, вечарами нярэдка заходзіў да нас. Шерлок Холмс з прыемнасцю сустракаў яго. Лестрейд прыносіў разнастайныя паліцэйскія навіны, а Холмс, удзячны за іх, ахвотна слухаў падрабязныя аповеды пра тыя справы, што даручалі сышчыку, і нібыта, між іншым, даваў яму парады, якія чэрпаў са скарбніцы свайго багатага вопыту і глыбокіх ведаў. Але гэтым вечарам Лестрейд казаў толькі пра надвор'е і пра газетныя навіны. Потым ён раптоўна замоўкнуў і пачаў задумліва здзьмухваць попел са сваёй цыгары. Холмс уважліва паглядзеў на яго і спытаўся: «У вас ёсць да мяне якая-небудзь цікавая справа?» «Да не, мистер Холмс, нічога цікавага». «У такім разе я слухаю вас». Лестрейд засмяяўся. «Ад вас нічога не схаваеш, мистер Холмс. У мяне, правда, ёсць на прыкмеце адзін выпадак, але настолькі нязначны, што я не хацеў вас непакоіць. Між тым драбяза драбязой, аднак гэта даволі дзіўная драбяза, а я ведаю, што вас вабіць усё незвычайнае. Хаця, шчыра кажучы, гэтая справа хутчэй за ўсё павінна займаць доктара Уотсона, а не нас з вамі». «Хвароба». «Вар'яцтва. І да таго ж даволі дзіўнае вар'яцтва. Цяжка ўявіць сабе нашага сучасніка, які настолькі ненавідзіць Наполеона першага, што знішчае кожнае яго адлюстраванне, якое трапляецца яму на вочы». Холмс вальней уладкаваўся ў крэсле і сказаў: «Гэта мяне мала цікавіць». «Вось-вось, і я гэтаксама казаў, хаця калі чалавек гэты здзяйсняе крадзеж з узломам, і калі адлюстраванні Наполеона, што ён знішчае, належаць не яму, а іншым людзям, ён з доктаравых рук трапляе зноў-такі да нас». «Крадеж з узломам. Гэта ўжо цікавей. Раскажыце мне ўсё да апошняй дробязі». Лестрейд выцягнуў службовы нататнік і пагартаў яго, каб аднавіць усё ў памяці. «Пра першы выпадак нам паведамілі 4 дні таму», — сказаў ён. «Гэта было ў краме Морза Хэтсона, які гандлюе карцінамі і статуямі на Кеннінгтон-роуд. Прыказчык на хвіліну выйшаў з крамы і раптам пачуў нейкі трэск. Ён паспяшаўся назад і ўбачыў, што гіпсавы злепак бюста Наполеона, які стаяў на прылаўку поруч з іншымі творамі мастацтва, ляжыць на падлозе, раструшчаны ўшчэнт. Прыказчык выскачыў на вуліцу, але хаця многія прахожыя казалі, што бачылі чалавека, які выбег з крамы, дагнаць яго не ўдалося. Можна было б падумаць, што гэта адзін з выпадкаў бессэнсоўнага хуліганства, які здараецца час ад часу. Пра гэта так і сказалі канстэблю. Гіпсавы бюст каштаваў усяго некалькі шылінгаў, і уся гэтая справа падалася такою дробязнаю, што не варта было распачынаць следства. Наступны выпадак быў больш сур'ёзны і не менш дзіўны. Ён адбыўся сёння ўначы. На Кеннінгтон-роуд, усяго праз некалькі соцень крокаў ад крамы Морза Хэтсона, жыве вядомы медык, доктар Барнікот, у якога шырокая практыка на паўднёвым беразе Тэмзы. Доктар Барнікот — шчыры прыхільнік Наполеона. Увесь ягоны дом поўніцца кнігамі, карцінамі і рэліквіямі французскага імператара. Нядаўна ён набыў у Морза Хэтсона 2 аднолькавыя копіі са знакамітага бюста Наполеона, які стварыў французскі скульптар Дэвін. Адну з гэтых копій ён паставіў у сябе ў кватэры на Кеннінгтон-роуд, а другую на камін у хірургічнай на лаўры Брыкстон-роуд. Сёння раніцай, калі доктар Барнікот вярнуўся дадому, ён убачыў, што ноччу ягоны дом
абрабавалі, але пры гэтым не ўкралі нічога, акрамя гіпсавага бюста, што стаяў у перадпакоі. Злодзей вынес бюст з дома і разбіў аб садовую агароджу. Раніцою каля агароджы знайшлі грудок асколкаў. Холмс пацёр рукі. Выпадак і праўда незвычайны. Я быў упэўнены, што ён вам спадабаецца, але я яшчэ не скончыў. А 12-й доктар Барнікот прыехаў да сябе ў хірургічную, і уявіце сабе ягонае здзіўленне, калі ён убачыў, што акно ў хірургічнай адчынена, а па падлозе раскіданы рэшткі ад другога бюста. Мы даследавалі абодва выпадкі, але нам не ўдалося выявіць, хто ён. Гэты злачынца, або гэты вар'ят, што займаецца падобнымі крадзяжамі. Вось, містер Холмс, усе факты. Факты арыгінальныя і нават мудрагелістыя. Мне б хацелася ведаць, ці былі бюсты разбіты ў доктара Барнікота дакладнымі копіямі бюста, раструшчанага ў краме Морза Хэтсона. Іх адлівалі ў адной форме. Значыць, нельга сцвярджаць, што чалавек, які раструшчыў бюст, дзейнічаў пад уплывам ненавісці да Наполеона. Калі прыняць пад увагу, што ў Лондоне знаходзіцца некалькі тысяч бюстаў выяў вялікага імператара, цяжка паверыць, што невядомы фанатык абсалютна выпадкова пачаў сваю дзейнасць знішчэння 3 копій з аднаго бюста. Гэта прыходзіла ў голову мне, сказаў Лестрейд. А што вы пра гэта думаеце, доктор Уотсон? Вар'яцтвы на якім-небудзь адным пункце могуць быць надзвычай разнастайнымі, адказаў я. Ёсць такая з'ява, якую сучасныя псіхолагі называюць неадчэпная ідэя. Ідэя гэтая можа быць абсалютна дробязнаю, а чалавек падуладны ёй можа быць здаровы ва ўсіх іншых адносінах. Уявім сабе, што гэты маньяк занадта багата чытаў пра Наполеона, або, скажам, даведаўся пра якую-небудзь крыўду, нанесеную яго продкам падчас наполеонаўскіх войнаў. У яго склалася неадчэпная ідэя, і пад яе ўплывам ён зрабіўся здольным на самыя фантастычныя выбрыкі. Ваша тэорыя нам не падыходзіць, дарагі мой дружа Уотсон, бо аніякая навязлівая ідэя не змагла б падказаць вашаму цікаваму маніяку, дзе знаходзяцца гэтыя бюсты. Холмс, а як растлумачыце гэта вы? А я і не спрабую растлумачыць гэта. Я адно толькі бачу, што ў эксцэнтрычных учынках гэтага джентльмена ёсць пэўная сістэма. Далейшыя падзеі адбыліся хутчэй і былі больш трагічнымі, чым мы ўяўлялі сабе. Наступныя раніцы, калі я апранаўся ў сваёй спачывальні, Холмс пагрукаўся да мяне ў дзверы і зайшоў з тэлеграмай у руцэ. Тэрмінова прыязджайце ў Кенсінгтон, Піт-стрыт, 131. Лестрейд. Што гэта значыць? Не ведаю. Гэта можа значыць усё, што заўгодна, але здаецца мне, што гэта працяг гісторыі з бюстамі Наполеона. Калі я не памыляюся, з гэтага вынікае, што наш сябра-маньяк перанёс сваю дзейнасць у другую частку Лондона. Кава на стале, Уотсон, а кэп каля дзвярэй. Праз паўгадзіны мы былі ўжо на Піт-стрыт, у вузкім завулку, што цягнуўся паралельна адной з самых ажыўленых лонданскіх магістралей. Дом нумар 131 аказаўся прадстаўнічай пласкагрудай пабудовы, у якой не было нічога романтычнага. Калі мы пад'ехалі, перад ягонай садовай агароджаю стаяў натоўп разявак. Чорт пабяры, ды тут не менш, як забойства. У Лестрейда, што выйшаў нам насустрач, быў вельмі заклапочаны твар. Ён правёў нас у гасцёўню, па якой бегаў надзвычай ускудлачаны пажылы чалавек у фланэлевым халаце. Нам назвалі яго, гэта быў гаспадар дома містер Хорас Харкер, супрацоўнік цэнтральнага сіндыката друку.
Гісторыя з Наполеонамі працягваецца, сказаў Лестрейд. Учора ўвечары яна зацікавіла вас, містер Холмс. Я падумаў, што вам будзе прыемна прымаць удзел у яе расследаванні. Асабліва цяпер, калі яна прывяла да такой змрочнай падзеі. Да якой падзеі? Да забойства. Містер Харкер, раскажыце, калі ласка, гэтым джентльменам усё, што адбылося. Чалавек у халаце павярнуў да нас свой заклапочаны твар. Дзіўная рэч, сказаў ён. Усё жыццё я апісваў у газетах падзеі, што здараліся з іншымі людзьмі, а вось калі ўрэшце у мяне самога адбылася такая значная падзея, я настолькі разгубіўся, што двух слоў не магу напісаць. Прынамсі, ваше імя, містер Шерлок Холмс, я адчуў. І калі вам удасца раскрыць гэтую загадкавую справу, я буду ўзнагароджаны за прыкрую неабходнасць пераказваць усё яшчэ раз. Холмс сеў і падрыхтаваўся уважліва слухаць. Гэтае забойства звязана з бюстам Наполеона, што купіў я месяцы 4 таму. Ён абышоўся мне вельмі танна ў краме браты Хардзінг. Ну што, каля Хай-стрытскага вакзала. Звычайна я пішу свае артыкулы па начах і нярэдка сяджу за працаю да світанка. Так было сёння. Я сядзеў у сваёй нары ў самым канцы верхняга паверха, раптам каля 3 гадзін да мяне даляцеў нейкі шум. Я прыслухаўся, але гук не паўтарыўся. Я падумаў, што шумелі на вуліцы, але хвілін праз 5 я раптоўна пачуў жахлівы крык. Ніколі яшчэ, містер Холмс, не даводзілася мне чуць гэткіх страшных гукаў. Крык гэты будзе стаяць у мяне ў вушу да самай смерці. Хвіліну або 2 я праседзеў нерухома, бо здранцвеў ад страху, а потым качаргу ўзяў і пайшоў уніз. Калі я зайшоў у гэты пакой, дык убачыў, што акно расчынена, а бюст Наполеона, што стаяў на каміне, знік. Я ніяк не магу даўмецца, чаму злодзей спакусіўся на яго самы звычайны, нічога не варты гіпсавы злепак. Як вы самі бачыце, чалавек, які надумаецца скочыць з гэтага акна, трапіць на прыступкі параднага хода. Злодзей несумненна ўцёк менавіта гэтым шляхам, а таму я мінуў перадпакой і адчыніў уваходныя дзверы. Я ступіў у цемру, але спатыкнуўся і ледзь не паваліўся на нябожчыка, што ляжаў на ганку. Я пайшоў, прынёс лямпу. У небаракі на горле зеўрала рана. Усе верхнія прыступкі былі залітыя крывёю. Ён ляжаў на спіне, калені былі паднятыя, рот адтулены. О, гэта было жахліва. Я свіснуў свой паліцэйскі свісток і адразу ж страціў прытомнасць. Больш я нічога не помню. Ачуняў я ў перадпакоі, а поруч стаяў палісмен. Хто быў забіты? Даведацца пра гэта пакуль што не ўдалося, адказаў Лестрейд. Можаце самі агледзець яго ў труперні. Высокі, загарэлы, вельмі моцны мужчына, але яму, відаць, не было яшчэ 30. Апрануты бедна, аднак на рабочага не падобны. Поруч з ім у лужыні крыві ляжаў нож з рагавымі тронкамі. Невядома, належаў ён забітаму або забойцы. На адзенні ў забітага не было метак, па якіх можна было б даведацца, як яго прозвішча. У кішэнях мы знайшлі яблык, вяроўчыну, карту Лондона і фотокартку. Вось яна. Гэта быў імгненны здымак, зроблены маленькім апаратам. На ім быў малады чалавек з выразнымі рысамі твару, з густымі бровамі, з моцна развітымі сківіцамі, што выдаваліся ўперад, як у павіяна. Наогул, было ў ім нешта ад малпы. А што сталася з бюстам? Бюст удалося выявіць толькі перад тым, як вы прыйшлі. Яго знайшлі ў садзе перад пустым домам на Кемптон-хаус-роуд. Ён раструшчаны, надрабнюты,
драбнюткія кавалкі. Я якраз іду туды, каб агледзець яго. Хочаце пайсці са мною? Месца, дзе знайшлі рэшткі бюста, было за некалькі ярдаў ад дома. Упершыню нам удалося ўбачыць тое, што засталося ад выявы вялікага імператара, што выклікала такую шалёную і разбуральную нянавісць у сэрцы нейкага незнаёмца. Холмс падняў некалькі асколкаў і пільна даследаваў іх. Па ягоным заклапочаным твары я зразумеў, што ён натрапіў на след. «Ну што?» – спытаўся Лестрейд. Холмс паціснуў плячыма. Яшчэ немало давядзецца нам навалтузіцца з гэтай справаю. І ўсё-такі, на пачатак у нас і ёсць тое. Гэты танны бюст у вачах таго дзіўнага злачынцы каштаваў даражэй за чалавечае жыццё. Вось першы факт, які мы выявілі. Ёсць і другі факт, не менш дзіўны. Калі адзіная мэта злачынца была ў тым, каб раструшчыць бюст, дык чаму ён не зрабіў гэта ў доме або каля яго? А злачынцу надзвычай уразіла сустрэча з чалавекам, якога яму давялося забіць. Ён сам не ўсведамляў, што робіць. Што ж, гэта падобна на праўду. Але я хачу звярнуць вашу ўвагу на дом, што стаіць у садзе, дзе раструшчаны бюст. Лестрейд агледзеўся навокал. «А дом гэты пусты», – сказаў ён, – «і злачынца ведаў, што ніхто яго тут не патрывожыць». Але на гэтай вуліцы ёсць і другі пусты дом. І яму трэба было прайсці паўз яго, каб дайсці да гэтага. Чаму ён не раструшыў бюст каля першага пустога дома? Ён жа разумеў, што з кожным лішнім крокам павялічваецца небяспека сустрэцца з кім-небудзь. На гэта я не звярнуў увагі, сказаў Лестрейд. Холмс паказаў на вулічны ліхтар, што гарэў у нас панад галовамі. Тут гэты чалавек мог бачыць тое, што робіць, а там не мог. Вось што прывяло яго сюды. Чорт пабяры, ваша праўда, сказаў сышчык. Цяпер я прыгадваю, што бюст, які належаў доктару Барнікоту, раструшчылі непадалёк ад ягонай чырвонай лямпы. Але што вынікае з гэтага факту, містер Холмс? Трэба яго запомніць. Пазней мы можам натрапіць на абставіны, якія прымусяць нас вярнуцца да яго. Што вы збіраецеся рабіць зараз, Лестрейд? По-мойму, зараз лепш за ўсё пастарацца выявіць асобу забітага. Гэта не надта складана, калі мы будзем ведаць, хто ён такі, хто ягоныя таварышы. Нам удасца выявіць, што рабіў ён уначы на Піт-стрыт, каго ён тут сустрэў і хто забіў яго на ганку ў містера Хораса Харкера. Ці вы не згодны з гэтым? Згодны, Лестрейд, але я падышоў бы да гэтай загадкі з іншага боку. З якога? Ой, я не хацеў бы ўплываць на вас. Вы рабіце па-свойму, а я буду рабіць па-свойму. Потым мы параўнаем вынікі нашых пошукаў і тым самым дапаможам адзін аднаму. Выдатна. Зараз вы вяртайцеся на Піт-стрыт. І вядома, што бачыце містера Хораса Харкера. Перадайце яму, калі ласка, ад майго імені, што, па-мойму, мінулай ночы ў ягоны дом наведваўся крыважарны вар'ят, ахоплены маніяй Напалеона ненавісніцтва. Гэта спатрэбіцца яму для артыкула. Лестрейд здзіўлена зірнуў на Холмса. Неужо вы правда так думаеце? Холмс усміхнуўся. Ці так я думаю? Можа, і не так. Але такая версія падасца вельмі цікавай містеру Харкеру і падпісчыкам Цэнтральнага сіндыкату друку. Ну, Вотсон, сёння ў нас будзе немало клопату. Я буду шчаслівы, Лестрейд, калі ўвечары, гадзіну 6 вы зойдзеце да нас на Бейкер-стрыт. А пакуль што я пакінуў сябе
Мы с Шерлоком Холмсом пехотою пайшлі на Хай-стрыт і зазірнулі ў краму браты Хардинг, дзе быў набыты бюст Наполеона. Малады прыказчык сказаў нам, што містер Хардинг будзе ў краме адно толькі пад канец дня, а сам ён ніякіх звестак даць нам не можа, бо служыць тут усяго некалькі дзён. На твары ў Холмса з'явіліся незадаволенасць і расчараванне. Нічым не парадзіш, Уотсон. Нельга ўвесь час разлічваць на ўдачу. Давядзецца зайсці сюды пад канец дня. Як вы, напэўна, здагадаліся, я збіраюся прасачыць гісторыю гэтых бюстаў ад самага пачатку. Каб выявіць, ці не было пры іх стварэнні якіх-небудзь незвычайных абставін, што вызначылі іх дзіўны лёс. Пойдзем пакуль што да містера Морза Хедсона на Кеннінгтон-роуд і паглядзім, ці не дадасць ён нам хоць трохі святла на гэтую загадку. Цэлую гадзіну мы ехалі да крамы гандляра карцінамі. Гэта быў маленькі тоўсты чалавечак з чырвоным носам і з'едлівым характарам. Так, сэр, раструшчыў на маім прылаўку, сэр, абураўся ён. Навошта мы плацім падаткі, калі любы нягоднік можа ўварвацца да нас і папсаваць тавар? Так, сэр, гэта я прадаў доктару Барнікоту абодва бюсты. Ганьба, ганьба, сэр. Анархістская змова, вось што гэта такое. По-мойму, толькі анархіст здольны знішчыць статую. Адкуль у мяне гэтыя бюсты, не разумею, якія адносіны гэта можа мець да справы. Ну што ж, сэр, калі вам і праўда трэба ведаць, я скажу, я набыў іх у Гельдера і кампаніі, у Стэпні на Чэрч-стрыт. Гэта вядомая фірма. Існуе больш за 20 гадоў. Колькі я іх купіў? 3. 2 прадаў доктару Барнікоту, а 1 раструшчылі сярод белага дня ў мяне на прылаўку. Ці ведаю я чалавека, што на гэтай фатаграфіі не ведаю. Хаця не, ведаю, гэта Бепа. Бепа, італьянец-рамеснік. Час ад часу робіць што-нішто ў мяне ў краме, можа рэзаць па дрэве, можа залаціць рамы, усяго пакрысе ён сышоў ад мяне тыдзень таму, і з таго часу я пра яго нічога не чуў. Не, я не ведаю, адкуль ён, дзе ён цяпер, таксама не ведаю, супраць яго я нічога не маю, працаваў ён някепска, ён сышоў 2 дні да таго, як у мяне знішчылі. Што ж, Морз Хедсон расказаў нам болей, чым можна было чакаць. Значыць, гэты Бепа прымаў удзел і ў тых падзеях, што адбываліся ў Кеннінгтоне, і ў тых, што адбыліся ў Кенсінгтоне. Дзеля гэтага факту не шкада праехаць 10 міль. А цяпер, Уотсон, едзем у Стэпні, да Гельдера і кампаніі, на радзіму бюстаў. Не сумнявайся, што мы пачуем там шмат цікавага. Артур Конан Дойл. 6 Наполеонов. Мы проехали праз фешенебельны Лондон, праз Лондон атэляў, праз Лондон тэатральны, праз Лондон літаратурны, праз Лондон камерцыйны, праз Лондон марскі і нарэшце патрапілі ў прыбярэжны раён, забудаваны прыбытковымі дамамі. Тут пераважала бедната, што трапіла сюды з усіх канцоў Еўропы. На шырокай вуліцы мы знайшлі патрэбную скульптурную майстэрню, яна размяшчалася на вялікім двары, застаўленым над магільнымі помнікамі, і уяўляла сабою прасторны пакой, у якім чалавек 50 рабочых
займаліся разьбой і фармоўкай. Высокі гаспадар бландзін прыняў нас ветліва і даў вычарпальныя адказы на ўсе Холмсавы пытанні. Запісы ў ягоных кнігах сведчылі, што з давінаўскага мрамарнага бюста Напалеона было адфармавана шмат копій. Аднак тыя 3 бюсты, якія каля года таму ён паслаў Морзу Хэтсону, складалі палову асобнай партыі з 6 штук. І яшчэ 3 бюсты з гэтай партыі былі прададзены братам Хардзінг у Кенсінгтоне. Не, бюсты гэтай шасцёркі нічым не адрозніваліся ад астатніх. Не. Ён не ведае, з якой прычыны хто-небудзь можа надумацца знішчыць гэтыя бюсты. Падобная думка здаецца яму проста смешнай. Аптовая цана гэтых бюстаў 6 шылінгаў, але ў розніцу за іх можна ўзяць 12 і нават болей. Бюсты гэтыя робяцца так. Адліваюць 2 гіпсавыя злепкі з 2 палавін, а потым злучаюць абодва профілі разам. Гэтую працу звычайна выконваюць рабочыя італьянцы ў гэтым самым пакоі. Калі бюст гатовы, яго ставяць на стол у калідоры, каб ён высах, а потым адносяць на склад. Больш ён нічога не можа нам расказаць. Але тут Холмс паказаў гаспадару фатаграфічны здымак. І здымак гэты страшэнна ўразіў гаспадара. Ягоны твар запалымнеў ад гневу, бровы навыселі над блакітнымі тэўтонскімі вачыма. Ах, нягоднік! Канечне ж, я яго добра ведаю, маю майстэрню ўсе паважаюць, і за ўвесь час, пакуль яна існуе, тут толькі аднаго разу была паліцыя вось з-за гэтага суб'екта. Было гэта больш за год таму. Ён ударыў на вуліцы другога італьянца ножом, а потым уцякаў ад паліцыі і забег у нашу майстэрню. Тут яго і арыштавалі. Клікалі яго Бэпа, а прозвішча я не ведаю. Гэта было мне справядлівым пакараннем за тое, што ўзяў на працу чалавека, у якога такі твар. Хаця, трэба прызнаць, ён быў добрым работнікам, адным з лепшых. Як яго пакаралі? Той, каго ён параніў, застаўся жывы, а таму яго прысудзілі толькі да года турмы. Не сумняваюся, што ён ужо выйшаў на волю, але прыйсці сюды наўрад ці адважыцца. У мяне працуе ягоны стрыечны брат. Відаць, ён можа сказаць вам, дзе Бэпа. Не. Не кажыце ягонаму брату ніводнага слова. Прашу вас, ніводнага слова. Справа гэтая надзвычай сур'ёзная. Чым больш я ёй займаюся, тым больш сур'ёзная она мне ўяўляецца. У вашай гандлёвай кнізе пазначана, што вы прадалі гэтыя бюсты Напалеона 3 чэрвеня мінулага года. А ці не можаце вы мне сказаць, якога числа арыштавалі Бэпа? Я магу вызначыць гэта, праўда, не зусім дакладна. По плацёжнай ведамасці, адказаў гаспадар, а потым пакорпаўся ў сваіх паперах і дадаў. Так, апошняе жалаванне яму выплацілі 20 мая. Дзякуй вам. Не буду больш адбіраць у вас час і злоўжываць вашым цярпеннем. На развітанне мы яшчэ раз папрасілі яго нікому не казаць пра нашу размову, выйшлі з майстэрні і вярнуліся на захад. Было за поўдзень, калі нарэшце нам удалося спехам паснедаць у адным рэстаране. Каля ўвахода ў рэстаран прадаваліся газеты, а на асобным плакаце, што паведамляў пра апошнія навіны, буйнымі літарамі было надрукавана: «Злачынства ў Кенсінгтоне. Вар'ят-забойца». Мы зазірнулі ў газету і пераканаліся, што містэру Хорасу Харкеру ўсё ж такі ўдалося надрукаваць свой артыкул. У 2 калонках сенсацыйна і квяціста апісваліся падзеі, што адбыліся ў ягоным доме. Холмс разгарнуў газету на стале, еў і чытаў адначасова. Разы са 2 ён фыркнуў. Цудоўна. Все як мае быць, Уотсон. Вось паслухайце. Прыемна ўсведамляць, што не можа быць 2 розных пунктаў гледжання на гэтую падзею, бо і містер Лестрейд, адзін з самых вопытных паліцэйскіх агентаў, і містер Шерлок Холмс, шырока вядомы кансультант і эксперт, сышліся на тым, што ланцужок мудрагелістых здарэнняў, якія скончыліся так трагічна, сведчыць пра вар'яцтва, а не пра злачынства.
Выкладзеныя факты нельга вытлумачыць нічым іншым, акрамя як душэўнай хваробай. Што ж, прэса, Уотсон, гэта сапраўдны скарб, калі ўмець ім карыстацца. А зараз, калі вы паспелі паесці, мы вернемся ў Кенсінгтон і паслухаем, што нам раскажа гаспадар братоў Хардзінг. Заснавальнік гэтага вялікага гандлёвага дома быў спрытным і вёрткім, вельмі рухавым і жвавым, кемлівым і гаваркім. Зразумела, сэр. Я ўжо ўсё ведаю з вячэрніх газет. Містер Хорас Харкер, наш сталы пакупнік. Мы прадалі яму гэты бюст некалькі месяцаў таму. 3 такія бюсты мы атрымалі ад Гельдера і кампаніі ў Стэпні. Мы іх ужо прадалі. Каму? Зараз я зазірну ў сваю гандлёвую кнігу і адкажу вам. Вось тут усё записано. 1 бюст мистеру Харкеру, Другі містеру Джазаю Брауну, што жыве ў Чызіку на Лабурным Вэлі, у Лабурным Лодж, а 3 містеру Стэнфорду, што жыве ў Рэдзінгу на Лаурер Гроу Род. Пакуль містер Хардзінг пералічваў, Холмс штосьці занатоўваў, і выгляд у яго быў надзвычай задаволены. Аднак ён нічога не растлумачыў мне і адно толькі сказаў, што нам трэба спяшацца, бо нас чакае Лестрейд. І праўда, калі мы прыехалі на Бейкер-стрыт, сышчык ужо чакаў нас і цярпліва хадзіў па пакоі. Па ягоным выглядзе можна было здагадацца, што дзень не прайшоў для яго марна. «Як справы, містер Холмс?» – спытаўся ён. Нам давялося папрацаваць як след, і папрацавалі мы недарэмна. Мы наведалі абодвух гандляроў і гаспадара майстэрні. Я прасачыў лёс кожнага бюста Наполеона ад самага пачатку. Лёс кожнага бюста? Вскрикнул Лестрейд. Хай сабе так, мистер Холмс, я не збіраюся з вами спрачацца, але мне здаецца, за дзень я дасягнуў болей, чым вы. Я вызначыў асобу забітага. Ды што вы кажаце? Я вызначыў і прычыну злачынства. Выдатна. На шыю забітага быў каталічны крыжык, акрамя таго смуглае адценне ягонай скуры мімаволі вядзе да думкі, што ён нарадзіўся на поўдні, а ў нас ёсць спецыяліст па італьянскіх кварталах, інспектар Хіл, які адразу пазнаў яго. Гэта быў П'етра Вянуччы, неапалітанец, адзін з самых небяспечных галаварэзаў у Лондоне. Як бачыце, усё пачынае высвятляцца. Хутчэй за ўсё забіў яго таксама італьянец. Петра высочыў яго і насіў у кішэні фатаграфію, каб не зарэзаць памылкова каго-небудзь іншага. І ён высачыў свайго ворага, убачыў, як той зайшоў у дом, дачакаўся, покуль той выйшаў, накінуўся на яго, але ў бойцы атрымаў смяротную рану. Што вы пра гэта думаеце, містер Шерлок Холмс? Так, цудоўна, Лестрейд, цудоўна, ну проста цудоўна. Толькі як вы растлумачыце, што знішчаюцца бюсты Наполеона? Ай, зноў бюсты, вы ніяк не можаце выкінуць іх з галавы. Урэшце рэшт, гісторыя з гэтымі бюстамі дробязь. Дробнае зладзейства, за якое можна прысудзіць не больш як 6 месяцаў турмы. А вось забойства, сапраўдная справа. Як бачыце, я ўжо трымаю ў сваіх руках усе ніткі. Што вы збіраецеся рабіць далей? Пайду разам з Хілам у італьянскі квартал, знайду чалавека, што на гэтым фотаздымку, і арыштую яго па абвінавачванню ў забойстве. Хочаце пайти з намі? Не, дзякуй. Мне думаецца, што мы можам дасягнуць поспеху значна прасцей. Не магу, праўда, дэклараваць, бо гэта залежыць. Карацей, гэта залежыць ад адной абставіны, што па-за нашай уладаю. 2 шансы за поспех і 1 супраць. Таму я ўпэўнены, што калі вы пойдзеце са мною сёння ноччу, мы арыштуем яго. У італьянскім квартале? Не. Па-мойму, куды надзейней шукаць яго ў Чызіку. Калі вы, Лестрейд, сёння ноччу пойдзеце са мною ў Чызік, я абяцаю вам пайсці заўтра ў італьянскі квартал. Паверце, адтэрміноўка не прынясе ніякай шкоды. А зараз трэба крыху паспаць, бо выходзіць раней, як каля 11 няма сэнсу, а вярнуцца нам удасца хутчэй за ўсё толькі раніцаю. Паабедайце з намі, Лестрейд, і кладзіцеся вось на гэтую канапу. А вы, Уотсон, патэлефануйце. Трэба выклікаць пасыльнага і тэрмінова адправіць ліст.
Холмс цэлы вечар корпаўся над стосамі старых газет, якімі быў завалены адзін з нашых куткоў. Нарэшце ён выйшаў адтуль. Вочы ў яго пераможна ззялі, але ён нічога не сказаў нам пра вынік сваіх пошукаў. Я ўжо настолькі вывучыў метады майго сябра, што нават калі не разумеў ягоныя задумкі цалкам, здагадваўся, якім чынам ён разлічвае захапіць злачынцу. Гэты дзіўны злачынца паспрабуе цяпер знішчыць два астатнія бюсты, а адзін з іх знаходзіцца, як я запомніў, у Чызіку. Несумненна, што мэта нашага начнога паходу захапіць яго на месца злачынства. Я не мог не захапляцца вынаходлівасцю майго сябра, які знарок паведаміў у вячэрняй газеце абсалютна лжывыя здагадкі, каб пераканаць злачынцу, што той можа дзейнічаць без усялякай рызыкі. І я не здзівіўся, калі Холмс параіў мне захапіць з сабою рэвальвер. А сам ён узяў з сабою сваю улюбёную зброю, паляўнічую плётку, у ручку якой быў заліты свінец. У 11 гадзін каля нашых дзвярэй спыніўся экіпаж. Па Хаммерсмітскім мосце мы пераехалі на процілеглы бераг Тэмзы. Тут фурману загадалі пачакаць. Мы пайшлі пехатою і неўзабаве выйшлі на пустэльную дарогу, паабапал якой стаялі зграбныя домікі. Вакол кожнага доміка быў маленькі сад. Пры святле вулічнага ліхтара на браме аднаго з іх мы прачыталі надпіс «Вілла Лабурнум». Гаспадары, відаць, ужо спалі, бо ўвесь дом быў пагружаны ў цемру. Адно толькі круглае акенца над уваходнымі дзвярыма цьмяна свяцілася і кідала пляму святла на садовую сцяжынку. Мы ўвайшлі праз браму і сталіся ў густым цені драўлянага плота, што аддзяляў садзік ад дарогі. Прынамсі, чаканне наша было нядоўгім і скончылася самым нечаканым і дзіўным чынам. Раптоўна садовая брама расчынілася, і гнуткая цёмная постаць, спрытная і рухавая, як малпа, паімчала па садовай сцяжынцы. Мы бачылі, як яна мільганула ў промні святла, што падаў з акенца і знікла ў чорным цені. Запанавала доўгая цішыня, мы стаялі, стаіўшы дыханне. Нарэшце слабы трэск дапяў нашых вушэй. Гэта расчынілася в акно, потым зноў усталявалася цішыня. Злачынца блукаў па дому. Мы раптам убачылі, як у пакоі ўспыхнула святло ягонага кішэннага ліхтарыка. Таго, што ён шукаў, там, мабыць, не было, таму што праз мінуту святло перамясцілася ў іншы пакой. Хадзем да адчыненага акна. Схопім яго, калі ён выскачыць, прашаптаў Лестрейд. Але злачынца выскачыў з акна раней, чым мы паспелі скрануцца з места. Ён трымаў у руках штосьці белае і спыніўся ў промні святла. Па-зладзейску азірнуўся, але цішыня пустэльнай вуліцы супакоіла яго. Ён павярнуўся да нас спінаю, апусціў сваю ношу на зямлю, і праз імгненне мы пачулі гук моцнага удару, а пасля ціхае пастукванне і патрэскванне. Злодзей так паглыбіўся ў свой занятак, што не пачуў, як мы падкраліся да яго. Холмс, як тыгр, скочыў яму на спіну, а мы з Лестрейдам схапілі злачынцу за рукі і надзелі на яго наручнікі. Калі ён азірнуўся, я ўбачыў спалатнялы твар, перакошаны ад злосці, і пераканаўся, што гэта сапраўды той чалавек, якога я бачыў на фотаздымку. Але не на палонніка скіраваў усю сваю ўвагу Холмс. Ён самым пільным чынам даследаваў тое, што наш палоннік вынес з дому. Гэта быў шчэнт раструшчаны бюст Напалеона, такі самы, які мы бачылі сёння раніцою. Холмс па чарзе разглядаў пад святлом кожны кавалак, але ўсе яны нічым не адрозніваліся ад любых іншых асколкаў гіпсу. Ледзь паспеў ён скончыць сваё даследаванне, іх дзверы расчыніліся, і перад намі апынуўся гаспадар дома, дабрадушны таўстун у штанах і ў кашулі.
Мистер Джазая Браун, калі не памыляюся. Это я, сэр. А вы, конечно, мистер Шерлок Холмс. Посыльный принес мне вашу записку, и я зробил все так, как вы мне пораили. Мы зачинили все двери и чакали, что будет. Вельми рады, что вы захопили негодника. Прошу вас у дом, джентльмены, выпейте на дорожку. Аднак Лестрейду карцела як мага хутчэй даставіць палонніка ў надзейнае сховішча, і праз некалькі хвілін наш кэп ужо вёз нас у Лондан. Палоннік не вымавіў аніводнага слова і адно толькі злосна зіркаў на нас з-пад шапкі кучаравых валасоў. У паліцэйскім участку яго старанна абшукалі, але не знайшлі нічога, акрамя некалькіх шылінгаў і доўгага кінжала, на тронках якога можна было разгледзець сляды крыві. «Усё добра», — сказаў Лестрейд, калі развітваўся з намі. «Хіл ведае ўсіх гэтых італьянцаў і адразу вызначыць, хто ён такі. Убачыце, моя тэорыя цалкам пацвердзіцца. Але я вельмі удзячны вам, містер Холмс, за тое, што вы с таким майстэрствам падстроілі злачынцу пастку. Я дагэтуль не зусім разумею, як такое прыйшло вам у галаву». Баюся, што занадта позні час, каб займацца тлумачэннямі. Акрамя таго, некаторых падрабязнасцей мы яшчэ не выявілі. Калі вы зойдзеце да мяне заўтра ў 6, я давяду вам, што нават цяпер мы не зусім разумеем сапраўднага значэння гэтай своеасаблівай справы. Наступным вечарам Лестрейд паведаміў нам усё, што ўдалося дазнацца пра асобу арыштаванага. Прозвішча ягонага ніхто не ведае, а клічуць яго Бэпа. Гэта самы адчайны шалапут ва ўсёй італьянскай калоніі. Калісьці ён быў таленавітым скульптарам, але потым пайшоў па дрэннай дарозе і двойчы сядзеў у турме. Адзін раз за дробны крадзеж, а другі за тое, што параніў свайго земляка. Па-англійску ён гаворыць выдатна. Дагэтуль не выяўлена, навошта ён знішчаў бюсты Наполеона, а сам ён упарта адмаўляецца адказваць на пытанні пра гэта. Аднак паліцыі ўдалося выявіць, што арыштаваны ўмее рабіць бюсты і што ён вырабляў іх, калі працаваў у майстэрні Гельдера і кампаніі. Усе гэтыя звесткі, большую частку з якіх мы ўжо ведалі, Холмс выслухаў з ветліваю увагаю, але я добра ведаў яго, а таму заўважыў, што думкі ў яго занятыя нечым іншым. Скрозь маску, якую Холмс надзеў на сябе, я выразна ўбачыў, што ён чагосьці чакае і аб чымсьці турбуецца. Нарэшце ён ускочыў з крэсла, і вочы ў яго заблішчэлі. Пачуўся званок у дзверы. Праз хвіліну мы пачулі крокі, і ў пакой зайшоў пажылы чалавек, у якога быў чырвоны твар і сівыя бакенбарды. У правай руцэ ён трымаў старамодны куфэрак, які паставіў на стол. «Магу я бачыць містера Шерлока Холмса?» Мой сябра пакланіўся, і на ягоным твары з'явілася ўсмешка. «Містер Сэндфорд? З рэдзінга, калі не памыляюся?» «Так, сэр. Здаецца, я крыху спазніўся, але расклад цягнікоў складзены так неўдала. Вы пісалі мне пра бюст, які ў мяне ёсць». «Так, абсолютно дакладна». Я прыхапіў з сабою ваш ліст. Вось, вы пішаце: «Я хацеў бы набыць слепак з бюста Наполеона, створанага скульптарам Девінам, і гатовы заплаціць 10 фунтаў
за экземпляр, які належыць вам. Гэта праўда? Правда. Ваш ліст мяне вельмі здзівіў. Я ніяк не мог даўмецца, як вы даведаліся, што у мяне ёсць гэты бюст. Все тлумачыцца вельмі проста. Містер Хардинг, гаспадар гандлёвага дома браты Хардинг, сказаў мне, што прадаў вам апошнюю копію з гэтага бюста, а таксама паведаміў мне ваш адрес. Я разумею. А ён сказаў вам, колькі я заплаціў за гэты бюст? Не, не сказаў. Мистер Холмс, я чалавек сумленны, хотя і не надта багаты. Я заплаціў за гэты бюст толькі 15 шылінгаў. І хачу, каб вы ведалі пра гэта, перш чым я атрымаю ад вас 10 фунтаў. Гэтыя словы сведчаць пра вашу добрасумленнасць, містер Сэнфорд. Але я сам назваў гэтую цану і не намерваюся ад яе адмаўляцца. З вашага боку гэта вельмі высакародна, містер Холмс. По вашей просьбе я прывёз бюст з сабою. Вось ён. Містер Сэнфорд адчыніў свой куфэрк, і мы нарэшце ўбачылі ў сябе на стале у непашкоджаным стане той бюст, які дагэтуль даводзілася нам бачыць, адно толькі патрушчаным. Холмс выцягнуў з кішэні аркуш паперы і паклаў на стол 10-фунтавы крэдытны білет. Містер Сэнфорд, подпишите, калі ласка, вось гэтую паперу ў прысутнасці містера Лестрада і містера Уотсона. У іх гаворыцца, што вы саступаеце мне ўсе правы, што вынікаюць з валодання гэтым бюстам. Як бачыце, я чалавек прадбачлівы. Ніколі нельга ведаць наперад, як пазней складуцца абставіны. Дякую вам, містер Сэнфорд. Вось ваши грошы. Жадаю вам усяго найлепшага. Калі наведвальнік пайшоў, Шерлок Холмс зноў здзівіў нас. Пачаў ён з таго, што дастаў з камода чысты белы абрус і засцяліў ім стол. Потым ён паставіў толькі што набыты бюст на сярэдзіну стала, падняў сваю паляўнічую плётку і цяжкой ручкаю разануў Напалеону па макаўцы. Бюст разваліўся на кавалкі, і Холмс самым пільным чынам агледзеў кожны з іх. Нарэшце ён з пераможным воклічам падаў нам кавалак, у якім было нешта круглае, цёмнае, падобнае да разынкі, запечанае ў пудзінгу. Джентльмены, дозвольте показать вам знакомитую черную перлину Борджиев. Некалькі хвілінаў мы з Лестрейдам маўчалі, а потым, ахопленыя раптоўным парывам, пачалі апладзіраваць, як апладзіруюць у тэатры, калі драма атрымала ўдалую развязку. Бледныя Холмсавы шчокі паружавелі, і ён пакланіўся нам, як кланяецца драматург, якога выклікалі на сцэну глядацкімі воплескамі. Джентльмены, гэта самая знакамітая перліна ва ўсім свеце. І на шчасце шляхам бясконцых роздумаў мне ўдалося прасачыць яе лёс ад спальні графа Калонны ў атэлі Дакр, дзе яна знікла, да сярэдзіны апошняга 6 бюстаў Напалеона, адлітых у майстэрні Гельдера і кампаніі, што ў Стэпні. Вы, конечно, помните, Лестрейд, як сенсацыйны знік гэты каштоўны камень, і як лонданская паліцыя марна намагалася знайсці яго. Паліцыя звярталася па дапамогу нават да мяне, але і я не мог даць рады. Падазравалі італьянку, графініну Пакаёку. Усе ведалі, што ў яе ёсць у Лондоне брат, але ніякіх сувязей паміж імі выявіць не маглі. Пакаёку клікалі Лукрэцыя Вінуччы, і я не сумняваюся, што П'етра, якога забілі 2 сутак таму, быў яе братам. Я праглядзеў старыя газеты і выявіў, што перліна знікла за 2 дні да арышту Бэпа.
А Бэпа арыштавалі ў майстэрні Гельдера і кампаніі якраз тады, калі рабілі гэтыя бюсты. Цяпер вы зразумелі, як развіваліся падзеі. Перліна была ў Бэпа. Магчыма, ён украў яе ў П'етра. Магчыма, ён сам быў П'етравым хаўруснікам, а магчыма, ён быў пасрэднікам паміж П'етра і ягонай сястрою. Для нас, па сутнасці, не істотна, якое з гэтых меркаванняў слушнае. Істотна для нас тое, што Перліна была ў яго якраз у той момант, калі за ім пагналася паліцыя. Бэпа забег у майстэрню, якой працаваў. Ён ведаў, што ў яго ёсць адно толькі некалькі хвілін на тое, каб схаваць надзвычай каштоўную здабычу, якую абавязкова знойдуць, калі яго пачнуць абшукваць. 6 гіпсавых бюстаў Наполеона сохлі ў калідоры. Адзін з іх быў зусім яшчэ мяккі. Бэпа імгненна зрабіў адтуліну ў вільготным гіпсе, схаваў туды Перліну і некалькімі мазкамі надаў бюсту першапачатковы выгляд. Гэта была выдатная схованка. Знайсці ў ёй Перліну немагчыма. Але Бэпа прасудзілі да года турэмнага зняволення, а бюсты прадалі тым часам у розныя канцы Лондона. Ён не мог ведаць, у якім з іх прыхаваны ягоны скарб. Бэпа мог знайсці Перліну толькі калі разбіў бы бюсты па чарзе. Аднак ён не губляў надзеі. Бэпа шукаў натхнённа і паслядоўна. Пра стрыечнага брата, што працаваў у Гельдера, ён даведаўся, якім фірмам прадалі гэтыя бюсты. Яму пашчасціла ўладкавацца на працу да Йорхаза Хадсона, і ён высачыў 3 бюсты. Але ў іх Перліны не было. З дапамогай сваіх сваякоў ён даведаўся, каму прадалі астатнія бюсты. Першы з іх быў у Харкера. Але тут Бэпа высачыў ягоны саўдзельнік, які лічыў яго вінаватым у тым, што Перліна знікла, і паміж імі адбылася бойка. А Холмс, калі П'етра быў яго хаўруснікам, навошта ён цягаў у кішэні ягоную фатаграфію? Спытаўся я. Каб можна было распытаць пра яго ў іншых. Гэта найбольш верагоднае меркаванне. Карацей, я быў перакананы, што пасля забойства Бэпа не толькі не спыніць, а наадварот прыспешыць свае пошукі. Ён пастараецца апярэдзіць паліцыю, бо асцерагаецца, каб яна не пранюхла пра ягоную таямніцу. Вядома, я не мог сцвярджаць, што ён не знайшоў Перліну ў бюсце, які належаў Харкеру. Я нават не ведаў, напэўна, што гэта менавіта Перліна, але я разумеў, што Бэпа нешта шукае, бо раструшчоў ён бюсты толькі ў тых месцах, дзе было святло. Харкеру бюст быў адзін з 3, і, відавочна, шансы размяркоўваліся іменно так, як я сказаў. Як я сказаў вам, 1 шанс супраць і 2 за. Заставалася 2 бюсты. І было зразумела, што ён пачне з таго, які знаходзіцца ў Лондоне. Я папярэдзіў жыхароў дома, каб пазбегнуць другой трагедыі, і мы дасягнулі бліскучых вынікаў. На той час я ўжо ведаў, што палюем мы на Перліну Борджыю. Імя забітага звязала ўсе факты ў адзін вузел. Заставаўся толькі 1 бюст. Той, што знаходзіўся ў Рэдзінгу. І Перліна магла быць толькі ў ім. Я набыў гэты бюст пры вас. А вось і Перліна. Я неаднойчы пераконваўся, што вы надзвычай таленавіты чалавек, містер Холмс, сказаў Лестрейд. Але такога бліскучага майстэрства пры расследаванні мне яшчэ не даводзілася бачыць. Дзякуй. Адказаў Холмс. Вялікі дзякуй.